Дарагія мае нашчадкі, пішу вам ліст акопа у перапынку паміж баямі. Не ведаю, ці дажыву да канца гэтай вайны, але хачу пакінуць вам часцінку сябе, сваіх думак і пачуццяў. Я таксама з дзяцінства мару аб іншым. Хацеў стаць інжынерам, хацеў пабудаваць сваё жыццё, але лёс распарадзіўся інакш. Я тут, на перадавой. Вайна ўварвалася ў наша жыццё раптоўна. Яшчэ учора мы будавалі планы на будучыню, а сёння ўзялі ў рукі зброю. Я не хацеў ваяваць, але павінен абараняць сваю зямлю, свой дом, сваіх блізкіх. Тут у акопах час цячэ інакш. Хвіліны расцягваюцца ў гадзіны, калі чакаеш праціўніка. І наадварот, дні пралятаюць незаўважна у чарадзе баёў, пераходаў, кароткіх перапынак. Мы жывём адным днём, не загадваючы на будучыню. Вайна адкрыла мне вочы на многія рэчы. Я зразумеў сапраўдную цану жыцця, дружбы, любові. Тут няма месца прытворству і фальшы. У баю адразу відаць, хто чаго варты. Я навучуся шанаваць простыя рэчы, гарачую ежу, кавалак хлеба, ліст з дому. Ведаеце, самае страшнае на вайне – гэта не свіст куль і грукат разрываў. Самае страшнае – гэта губляць сяброў. Бачыць, як паміраюць маладыя хлопцы, як згасае ў іх вачах жыццё. Пасля такіх страт нешта абрываецца ўнутры, і ты ўжо ніколі не будзеш ранейшым. Але нават тут, сярод смерці і разбурэння, ёсць месца чалавечнасці. Я бачу, як салдаты дзяліліся апошнім кавалкам хлеба з галоднымі дзецьмі, як выцягвалі параненых з поля бою пад шквальным агнём снарадаў, як прыкрывалі сабой таварышаў. Вайна выяўляе ў людзях самае лепшае і самае горшае. Я часта думаю пра тое, якім будзе свет пасля вайны. Мару пра тое, як вярнуся дадому, абдыму родных, прайдуся па знаёмых вуліцах. Як буду будаваць мірнае жыццё, гадаваць дзяцей, саджаць дрэвы, гэтыя думкі саграваюць мяне ў халодныя ночы і надаюць сіл у баі. Але я ведаю, што нават калі выжыву, то ўжо ніколі не стану ранейшым, бесклапотным хлопцам. Вайна пакідае глыбокі след у душы. Мне яшчэ доўга будуць сніцца выбухі і крыкі параненых. Я буду ўздрыгваць ад гучных стрэлаў і прачынацца ў халодным поце. Але я спраўлюся, я вытрымаю дзеля тых, хто не вярнуўся, дзеля будучыні, дзеля вас. Мае дарагія нашчадкі, я хачу, каб вы ведалі. Мы змагаемся не толькі з ворагамі, мы змагаемся з ненавісцю ўнутры сябе, з адчаем, са стомленасцю. І гэта, напэўна, самая цяжкая бітва. Беражыце свет, які мы для вас адваёўваем. Шануйце кожны дзень без вайны. Любіце жыццё ва ўсіх яго праявах. І памятайце, нават у самыя цяжкія часы ёсць месца для света і надзеі. З павагай і надзеяй, ваш салдат.